Жыў дзед у вёсцы, быў няхілы, ды раптам сэрца прыхапіла. Бабуля бегала, уздыхала, блінцы ў торбу клала, сала, а ўсё ж у спешцы, каб скарэй. Нямытых яек з-пад курэй. І ў бальнічную палату паехаў дзед ад роднай хаты. Урач паслухаў, ціск памерыў і ўжо хацеў ісці за дзверы, як раптам неяк ён угледзеў, што яйкі гразныя ў пакеце. Звярнуўся ён да санітаркі. «Вы спаласніце дзеду яйкі». Няёмка, дзелцы, што рабіць? Раз доктар кажа, трэба мыць. Назаўтра ранак ледзь настаў, дзед яйкі з тумбачкі дастаў. І тут той доктар, як на ліха, і зноў пайшла неразбярыха. Крычыць: «Дзе тыя санітаркі? Сказаў жа, вымыць дзеду яйкі!» Жанкі хацелі апраўдацца. Ды хіба ж з доктарам брыкацца? Павалаклі старога ў баню, усё з мылам вымылі старанна. А дзед пракляў усё на свеце. Пабег званіць сваёй кабеце. «Хачу дамоў, паслухай, Ліда, баюсь, вярнуся інвалідам. Усё мыюць знізу, як сказаць, напэўна, будуць адразаць». Бабуля ходу да суседу. «Забраць з бальніцы трэба дзеда. Дасць Бог, жыў будзе, не памрэ, далечым сэрца ў дварэ. Бач, ампутацыя па плану, не дам скалечыць свайго Івана. Дык ён жа ж там яшчэ не хворы, а тут такія разгаворы. Больш у бальніцу ані кроку, хапіла і гэтага ўроку». Згадзіцесь, так бывае часта. Загад выконваем начальства, а мо, каб нам не памыляцца, дык пасядзець і разабрацца.